Прыхаваныя каштоўнасці, беларускія іконы са сховішчаў. Шаноўныя слухачы і гледачы, у нас зараз будзе вельмі незвычайны выпуск, таму што размова будзе ісці не толькі непасрэдна пра самі абразы, а гутарыць мы будзем пра тое, як яны размяшчаліся ў хатах. Таму што акрамя таго, што абразы знаходзіліся ў храмах розных канфесій, і праваслаўных храмах, і ў каталіцкіх касцёлах, і ў грэка-каталіцкіх цэрквах. Канешне, абразы знаходзіліся яшчэ і ў хатах. Гэта тэма звычайна для усіх больш блізкая, больш зразумелая, больш простая, таму што адразу з'яўляецца ва ўсіх нейкія ўспаміны, хтосьці прыгадвае хату сваёй бабулі, хтосьці ў дзядулі, хтосьці ў бацькоў, у кагосьці там у сваякоў, у родных. У многіх былі абразы. Зразумела, што савецкі перыяд гэта, канешне, перыяд няпросты, але нават у савецкі час шмат у каго нават у той перыяд знаходзіліся ў хатах, працягвалі захоўвацца абразы. А да таго моманту зразумела, што у большасці хатаў было пэўнае такое месца ў хаце адведзенае, якое з'яўлялася, можна сказаць, сакральным у гэтай хаце. Але у праваслаўных і ў каталікоў былі свае асаблівасці. Пра гэта мы з вамі і пагаворым, і здымаем мы нашу перадачу, наш гэты выпуск у цудоўным музеі, які нас запрасіў, які нас прытуліў, даў нам магчымасць зняць гэта ўсё ў такім цудоўным асяроддзі. Гэта Беларускі дзяржаўны музей народнай архітэктуры і побыту, які знаходіцца зусім недалёка ад горада Мінска. Калі раптам хтосьці тут яшчэ не быў, то ласкава запрашаем, тому што сапраўды музей цудоўны, і вы атрымаеце асалоду ад наведвання экспазіцыі гэтага музея. Зараз мы знаходзімся ў каталіцкай хаце. Гэта хата сюды была перавезена з вёскі Заброддзя Стаўбцоўскага раёна. Хата гэта была збудавана ў пачатку 20-го стагоддзя. Увогуле, тое, што прадстаўлена ў экспазіцыі гэтага музея, гэта сапраўдныя пабудовы, якія былі сюды перавезены з розных рэгіёнаў Беларусі, і тут яны ўжо сабраны на новым месцы. Іх разабралі па бярвеннях, там, дзе яны знаходзіліся, перавезлі сюды і тут сабралі. І ў музеі прадстаўлена некалькі этнаграфічных рэгіёнаў. У нас на Беларусі даследчыкі вылучаюць іх 6. Тут пакуль што экспазіцыя прадстаўляе не ўсе з іх, но тым не менш мы зараз з вамі знаходзімся ў рэгіёне Цэнтральная Беларусь. Цэнтральная Беларусь адносіцца з Міншчынай. І вось у гэтай хаце зараз тут у экспазіцыі максімальна узноўлены тагачасны інтэр'ер. Гэта вядома нават ад саміх гаспадароў гэтай хаты і ад іх ужо, скажем так, нашчадкаў, якія кантактуюць з музеямі, якія памятаюць, як, што тут было, як выглядала, і дзеляцца гэтымі звесткамі непасрэдна з музейнымі супрацоўнікамі, а тыя ўжо стараюцца тут гэта ўсё увасобіць. І вось мы можам на прыкладзе гэтай хаты уявіць, як выглядала покуць у каталіцкай хаце. Тут адразу скажу, што покуць, гэты тэрмін, выкарыстоўваўся ў азначэнні да чырвонага кута, такого сакральнага месца у хаце, і калі непасрэдна ў праваслаўнай хаце, куды мы яшчэ з вамі завітаем і азнаёмімся, гэта сапраўды было прадстаўлена непасрэдна кутом, дзе і змяшчаліся абразы, то ў каталіцкай хаце гэты можа быць тэрмін сам покуць і не выкарыстоўваўся непасрэдна паміж жыхарамі гэтай хаты, непасрэдна ў такім, скажем, бытаванні, бо гэта уяўляла сабой ўсё ж такі не проста кут, а гэта найчасцей былі сценкі. Адна альбо дзве сцяны, якія ў кут сыходзіліся, і вось на гэтых сценах уже непасрэдна не ў самім гэтым куточку, а непасрэдна на сценах знаходзіліся выявы рэлігійнага зместу. Найчасцей былі не пісаныя. Прынамсі, на тэрыторыі Беларусі, калі меркаваць па тых звестках, якія удалося сабраць, якія вядомы, таму што шчыра скажу, што тэма гэта не распрацавана ў дастатковай ступені, бо зразумела, у савецкі перыяд тэмы такія не маглі даследавацца, тое, што звязана ў цэлым з рэлігійнай культурай. А тое, што зараз пачынае ўжо вывучацца, скажем так, апошнія 30, 40 нават гадоў, яшчэ з 80-х, канешне, яшчэ не ўсе тэмы магчыма асвятліць, ахапіць у дастатковай ступені распрацаваць. Але па тых звестках, якія вядомыя, датычныя непасрэдна каталіцкай традыцыі, то у хатах каталікоў знаходзіліся літаграфіі альбо іншыя друкаваныя выявы. Гэта маглі быць гравюры,
у ранейшы час гравюра гэта друкаваны адбітак. Вось на кліше пэўнае, вось якое можа быць драўляным, можа быць металічным, наносіцца выява, якая адціскаецца, ну вот па прынцыпу пячаткі. І вот з даўніх часоў, дарэчы, друкаваліся гравюры, вось, яны друкаваліся ў рэлігійных, напрыклад, кнігах. Пра тое, у які час яны пачынаюць з'яўляцца ў хатах, ну, пра гэта інфармацыі дакладнай няма. У якім разе пакуль што яна тэма не даследавана, таму, можа быць, інфармацыя такая і будзе адшукана, але пакуль што гэтым асабліва даследчыкі яшчэ, ну, скажем, не займаліся грунтоўна. Вось. Ну, тым не менш, у 19 стагоддзі, ўжо, асабліва ў другой палове 19 стагоддзя, у хатах і ў каталіцкіх, і ў праваслаўных былі творы рэлігійнага мастацтва. У праваслаўных даволі часта гэта былі пісаныя абразы, а ў каталікоў гэта былі літаграфіі, часцей за ўсё, альбо ўжо ў пачатку 20 стагоддзя нават як фотаздымкі абразоў. Вось. І тут гэта ўсё выразна прадстаўлена. У хатах іх магла быць даволі вялікая колькасць, і часцей за ўсё гэта быў не адзін-два творы, а гэта мог быць дзесятак абразоў. На іх былі прадстаўлены цудадзейныя абразы, шануемыя ў каталікоў, калі казаць пра вот каталіцкую хату. І ў пачатку 20 стагоддзя вельмі шмат ужо на той час сапраўды было такіх выяў тыражных, дзе была прадстаўлена Божая Маці Вастрабрамская. Ну, вось у нашым рэгіёне адна з такіх знакавых святыняў. Божая Маці Чанстахоўская. Гэта самая славутая, канешне, святыня. Гістарычна на тэрыторыі Рэчы Паспалітай, у прынцыпе, у беларускіх храмах было вельмі шмат спісаў з гэтага цудадзейнага абраза Божай Маці Чанстахоўскай. І ў хатах каталікоў у канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя шмат было такіх выяў, дзе была менавіта прадстаўлена Божая Маці Чанстахоўская. Альбо былі прадстаўлены яе цудадзейныя спісы, бо з яе было вельмі шмат спісаў, зроблена копій своеасаблівых, якія таксама у тых храмах, дзе яны знаходзіліся, пачыналі шанавацца як цудадзейныя. І вот даволі часта таксама яны былі прадстаўлены на тыражных творах, якія знаходзіліся ў хатах. І даволі часта ў хатах знаходзіліся выявы тых цудадзейных абразоў, якія былі ў гэтай мясцовасці, вот, якія былі ў гэтым рэгіёне, яны былі вядомыя, славутыя, і зразумела, што ўжо самі гаспадары, ну, вот, і куплялі, напрыклад, вось, наведваючы храмы, самі вот, і куплялі, напрыклад, вот, гэтыя выявы, гэтыя абразкі, дзе былі прадстаўлены, скажем так, рэпрадукаваны, шануемыя імі святыні. Даволі часта у каталіцкай хаце, чаму я кажу даволі часта, таму што мы тут не можам абагульняць, бо зразумела, што ў кожнай хаце магло быць па-рознаму. У розных рэгіёнах трошку адрознівалася. Шмат што залежала ад гаспадароў на самай справе, ад іх дбайнасці таксама, вось, ад таго, наколькі яны ну, вось, былі заможныя, як яны маглі сабе дазволіць нават колькі набыць гэтых абразоў. Вось гэты фактары таксама ўплывалі. Разам з тым, вот, даволі часта ў каталіцкай хаце было шмат вось, менавіта такіх тыражных твораў, якія віселі па сценах, а у куточку, ўсё ж такі паміж гэтымі сценамі, была палічка, на якой змяшчалася ўкрыжаванне. Таксама на гэтай палічцы маглі ставіць у актуальны перыяд, зразумела, вербачку. У праваслаўных традыцыя трошку адрознівалася, і пра тое, як выглядала праваслаўная хата, мы з вамі пагаворым непасрэдна ўжо ў праваслаўнай хаце.